Вітанкі! З вами зноўку беларускія народныя казкі, фармат, дзе я чытаю казкі з гэтай кнігі 1990 года выдання. Чытаю дзеля паляпшэння уласных моўных здольнасцяў, акторскіх здольнасцяў ды іншых рэчаў, дзеля якіх людзі і чытаюць услых. Як вы можете здагадацца па майму чырвонаму носу і крыху такой запаволенай артыкуляцыі, ужо ніжэй за нуль. Усё яшчэ восень, я записываю гэты фармат у восень. Сённяшняя казка «Сынок з кулачок». Жылі дзед і баба, і быў у іх сынок. Ды такі малы, што з-пад шапкі не відаць, не большы за кулак. Так дзед з бабай яго і звалі – «Сынок з кулачок». Паехаў аднойчы дзед араць, а бабе сказаў, каб згатавала абед ды прынесла яму на поле. Баба згатавала абед ды кажа да сына: «Каб ты быў большы, дык занёс бы бацьку абед за мяне, а так мне самой трэба ісці». А сынок падхрабрыўся і кажа: «Давай, мама, занясу абед». «Дзе табе данесці яго?» – не верыць маці. «Данясу». Узяў сынок з кулачок абед, паставіў у дзеда ў лапаць, сам ззаду сеў і паехаў. Едзе сабе і песенькі спявае. Прыехаў на поле, гукае бацьку: «Тата, я табе абед прывёз». Убачыў яго бацька, зарадаваўся: «Малайчына, сынок!» Сеў ён абедаць, а сын кажа: «Тата, пасадзі мяне на саху, я араць буду». «Як жа ты будзеш араць?» «А паглядзіш», кажа сын. Пасадзіў яго бацька на саху, сынок з кулачок узяў лейцы ў рукі і крыкнуў на коня: «Но, сівы буры!» І пачаў араць. Ехаў дарогаю пан у брычцы, убачыў ён такое дзіва: «Прадай, дзед, мне свайго аратага», кажа пан. «Не, пане, не прадам, гэта мой сынок». А пан прычапіўся як смала: «Прадай ды прадай». «Я табе, кажа пан, дам шмат грошай». Пачуў гэта сынок, падбег да бацькі і шэпча яму: «Прадавай, тата, толькі вазьмі ў пана за мяне жменю золата. Не бойся, я ад яго ўцяку». Згадзіўся дзед і прадаў пана сыну за жменю золата. Узяў пан хлопчыка, пасадзіў у кішэню і паехаў. «Вось, — думае, — добрага аратага нажыў, гэткага ні ў кога няма. Няхай зайздросцяць мне ўсе паны». Тым часам хлопчык прадраў панскую кішэню, цішком вылез з яе, ды выскачыў з брычкі. Пан нават і не пачуў. Паехаў сабе дамоў хваліцца дзіўным аратым. Аглядзеўся хлопчык, аж кругом яго густы лес. Пахадзіў ён, пахадзіў па лесе і заблудзіўся. А тут і вечар настаў. Сеў хлопчык пад елкаю і плача. Не адсюль, не адтуль галодны воўк. Ухапіў ён хлопчыка і праглынуў яго. Апамятаўся хлопчык, пачаў брыкацца ў воўчым жываце, пачаў крычаць: «Гэй, воўк, нясі мяне да хаты!» «Не панясу», кажа воўк. «Нябось панясеш, як надакучу табе». «Паглядзім». Агрызнуўся воўк і пабег у поле шукаць авечак. Прыбягае да чарады авечак, а хлопчык як крыкне з воўчага жывата: «Гэй, пастухі, воўк па авечкі крадзецца!» Пачулі гэта пастухі, прагналі злодзея. Ды яшчэ і сабак нацкавалі на яго. Прыбег воўк у лес і кажа хлопчыку: «Вылазь вон». «Не, не вылезу», адгукаецца хлопчык. «Нясі мяне дадому». «Не панясу», злуецца воўк. Выгаладаўся воўк, ды зноў пайшоў шукаць спажывы. Але куды не прыйдзе, усё няўдача, не дае яму хлопчык спакою. Зусім схуднеў воўк, ледзьве ногі цягае. А хлопчык усё свае права правіць. «Нясі мяне дадому». Бачыць воўк, няма рады. Панёс хлопчыка дадому. Прынёс да двара і кажа: «Вылазь, вунь твая хата». «Не, — адказвае хлопчык, — нясі на двор». Прынёс яго воўк на двор і зноў крычыць: «Вылазь!» «Не, нясі ў сенцы». Прынёс воўк яго ў сенцы. Тут хлопчык выскачыў вон, ды як закрычыць: «Тата, хадзі ваўка біць!» Выбег бацька з качаргою і забіў ваўка. Шкуру злупіў і бабе футра нашыў. А баба сасмажыла за гэта дзеду і сынку гуся. Тут і казка уся. Ну, мараль няхай кожны шукае сам. На маю думку, можна яе падсумаваць такімі словамі: не давярайце людзям, у якіх ёсць комплексы наконт уласнага росту.
Згадзіўся дзед і прадаў пана сыну за жменю золата. Ну, не за 30 срэбраных і на тым дзякуй, да пабачэння.